Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Службовае пасведчанне вышэйшае за дыплом і кампетэнтнасць. Больш за 400 былых сілавікоў займаюць кіраўнічыя пасады ў буйных арганізацыях Беларусі. Яшчэ каля 2000 працягваюць службу па кантракце. Такі лік назваў кіраўнік грамадскай арганізацыі ветэранаў органаў унутраных справаў Валянцін Патапович. З ягоных словаў, каштоўнасць ветэранскіх кадраў МУС істотна вырасла. Якія менавіта пасады займаюць былыя міліцыянты, не ўдакладняецца. Ідуць былыя сілавікі і ва ўладу. 89 ветэранаў падаліся ў дэпутаты мясцовых саветаў, а 56 апынуліся на пасадах старшыняў мясцовых саветаў. Пры гэтым адзначаецца, што ветэраны актыўна ўдзельнічаюць у працы добраахвотных дружынаў, сочаць за актуальнай сітуацыяй і пры неабходнасці інфармуюць былых калег і мясцовыя ўлады. Беларускія курорты можна будзе скарыстаць для рэабілітацыі удзельніку гэтак званай СВА. Пра гэта паводле выніку сустрэчы з Лукашэнкам заявіў губернатар Ленінградскай вобласці Александр Драздзенка. Паводле губернатара такую прапанову выказаў непасрэдна сам Лукашенко. Драздзенка паведаміў, што ўжо цяпер пры падтрыманні МУС Беларусі ў краіне перабываюць дзетныя сем'і з Ленінградскай вобласці, мужы і бацькі якіх удзельнічаюць у вайне супраць Украіны. Яны ўжо пабывалі ў Менску, Берасці і Хатыні. Беларусь трапіла ў спіс краінаў спонсараў гандлю людзьмі. Пра гэта заявілі ў Дзярждэпартаменце ЗША. Акрамя Беларусі ў дакладзе Дзярждэпартаменту фігуруюць яшчэ 12 краінаў, сярод якіх Расія, Афганістан, М'янма, Кітай, Іран, Паўночная Карэя. Адзначаецца, што ў гэтых краінах адбываецца гандаль людзьмі ў межах дзяржаўных праграмаў, сексуальнае рабства ва ўрадавых лагерах, практыка прымусовай працы. Паводле дакументу ў Беларусі скарацілася колькасць даследаванняў, звязаных з гандлем людзьмі, а таксама не аказвалася дапамога ахвярам гэтага злачынства. Апроч таго, зазначаецца, што менскі рэжым спрыяў адпраўцы украінскіх дзяцей у Беларусь і наўмысна аблягчаў заезд у краіну для мігрантаў, што павышала іхную ўразлівасць да гандлю людзьмі. Беларусь гатовая абмяркоўваць з Польшчай бяспеку на мяжы. Гэтак пракаментаваў магчымае закрыццё памежных пераходаў з боку Польшчы кіраўнік беларускага МЗСу Сергей Алейнік. Адметна, што сваю заяву ён зрабіў паводле выніку перамову з расійскім калегам Сергеем Лаўровым. Алейнік мяркуе, што апошнія выказванні міністра замежных справаў Польшчы дысануюць з выказваннямі, зробленымі некалькі тыдняў таму, калі гучалі прапановы адкрыцця дадатковых пунктаў пропуску. Таксама дыпламат запатрабаваў дыялогу на раўнапраўнай і ўзаемапаважлівай аснове. Міністр замежных справаў Польшчы Радослаў Сікорскі днямі выступіў заяву наконт магчымасці закрыць усе памежныя пункты на мяжы з Беларуссю ў сувязі з мігранцкім крызісам. У польскага суддзі, які збег у Беларусь, новая пасада. Томаш Шмыт афіцыйна стаў прапагандыстам Лукашэнкі, уладкаваўшыся ў Белта. Паводле польскага выдання «Дожечу» у задачы новаспечанага журналіста увойдзе правядзенне інтэрв'ю з запрошанымі гасцямі для праекту ў тэме. Вельмі добрая праца. Я не буду выкладваць кантракт. Шмыт збег у Беларусь у траўні. У Польшчы на яго звялі крымінальную справу за шпіянаж на карысць іншай дзяржаве. Арына Сабаленка трапіла ў няласку лукашэнкаўскіх прапагандыстаў. На Беларусь-1 раскрытыкавалі пастанову тэнісісткі адмовіцца ад Алімпіяды ў Парыжы. Камісія МАКу робіць усё, каб нашыя і расійскія атлеты ў Парыжы выглядалі максімальна незаўважна. Але, на жаль, стае недальнабачных пастановаў і ад саміх спартоўцаў. Арына Сабаленка вось заявіла, што не паедзе на гульні, бо змена пакрыццяў кортаў пашкодзіць ейнаму здароўю. Магчыма, так і ёсць, але графік у той жа першай ракеткі свету Ігі Свёнтек не менш напружаны, а яна сваю радзіму прадставіць. Пастанова прапусціць алімпійскія гульні Сабаленка агучыла 17 чэрвеня. Паводле спартоўкі на гэтым этапе кар'еры яна мае вялікую колькасць абавязковых турніраў і ўдзел у Алімпіядзе можа негатыўна паўплываць на стан ейнага здароўя. На футбольным еўра прайшлі сустрэчы заключнага туру ў групе Б. Іспанцы, якія дэтэрмінова занялі першае месца, дублёрскім складам мінімальна перамаглі зборную Албаніі. А вось заўзятарам Італіі прыйшлося нервавацца да апошніх секундаў дадзенага часу. Дзейныя чэмпіёны Еўропы ў напружаным матчы з Харватыяй уратавалі нічыю 1-1, зраўняўшы лік на 98-й хвіліне матчу. Італія заняла другі радок у групе, ды згуляе ў плэй-офф з камандай Швейцарыі. Харватыя займае трэцяе месца і, хутчэй за ўсё, застанецца без плэй-офф. Сёння пройдуць апошнія сустрэчы ў групе С і Д, дзе з 8 камандаў 7 змагаюцца за выхад у нокаут-раунд. Матчы распачнуцца о 19 і 22 гадзіне. Прэм'ер-міністр Угоршчыны Віктор Орбан трапіў у аварыю. Яна адбылася падчас наведвання палітыкам чэмпіянату Еўропы па футболе ў Нямецчыне.
У аўтамабіль картежу Орбана ўрэзаўся БМВ 69-гадовы кіроўцаю. Яна не заўважыла шлагбауму, якім перакрылі дарогу для праезду калоны палітыка. Выехала на скрыжаванне і збіла матацыкл паліцыянта, які суправаджаў картэж. У выніку пацярпелі 2 паліцыянты, 1 памёр у больніцы. Орбан не пацярпеў. Вясёлкавыя сцягі, усмешкі ды танцы. У Будапешце прайшоў прайд-парад, прысвечаны правам чалавека. Удзельнікі патрабавалі адмяніць законы, што дыскрымінуюць прадстаўнікоў ЛГБТК супольнасці. Атмасфера в угорскай сталіцы на вашых экранах. Мы собрались тут, каб адзначыць, што кожная асоба заслугоўвае кахання, незалежна ад сексуальнай арыентацыі. Я прыйшла падтрымаць усіх, у тым ліку сябе. Мы ўсе мусім быць тут і паказаць, што мы існуем. Новая схема махлярства пачала дзеяць у Беларусі. На гэты раз злачынцы спрабуюць падмануць грамадзянаў пад выглядам працаўнікоў Белпошты. Гэта кліенты паштовых аддзяленняў атрымліваюць паведамленне з просьбай аплаціць адпраўку пасылкі. Пры пераходзе на пазначаны адрас чалавек трапляе на фішынгавы сайт, дзе яму прапануюць увесці свае дадзеныя для адпраўкі. Белпошта нагадвае, што адпраўляе кліентам паведамленні пры паступленні пасылак толькі інфармацыйнага характару, без неабходнасці аплаты ў рэжыме онлайн. Трагічная статыстыка смерцяў на пажарах. За апошнія сотні з гэтай прычыны ў краіне загінулі 7. У жылым доме ў вёсцы Кухцічы Уздзенскага раёну пры пажары знайшлі загінулага гаспадара дому, а таксама мужчыну і жанчыну, якія былі ў яго ў гасцях. У вёсцы Крэмна Драгічынскага раёну пры правядзенні выведкі працаўнікі МНС выявілі ў вогненнай пастцы загінула гаспадара і брата, які жыў з ім. Яшчэ 2 смерці адбыліся ў Пастаўскім і Ваўкавыскім раёнах. Аварыя на дарозе Мінск-Маладзечна. Кіроўца Volkswagen Golf страціў кіраванне і выехаў на сустрэчную паласу, дзе сутыкнуўся з маршруткай. ДТЗ адбылося за 10 кіламетраў ад райцэнтру. Абышлося без ахвяраў. Пацярпелы атрымалі траўмы лёгкай сярэдняй ступені цяжкасці. 2 пасажыраў маршрутнага таксі даставілі ў больніцу для агляду. Астатнім дапамогу аказалі на месцы. Імаверная прычына аварыі – кіроўца легкавіка мог заснуць за стырном. Пра гэта паведамляюць відавочцы здарэння. У ДАІ інфармацыю не пацвердзілі. Вельмі адказнага кур'ера заўважылі на сталічных дарогах. Відаць, дастаўца спяшаўся да кліента, таму не зважаў на правілы дарожнага руху. Адданасць прафесіі не ацанілі ў ДАІ. Чым все скончылася, глядзім без каментара. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.